Сапраўды гарачая пара для тых, хто на варце бяспекі. Купальны сезон пад пільнай увагай. З надыходам цяпла арганізаваны прафілактычныя рэйды па месцах адпачынку ля вады. Усё, каб лета запомнілася толькі пазітыўнымі момантамі. Як жа зрабіць адпачынак максімальна бяспечным? Рэкамендацыі ў Марыны Рамановскай. Чым вышэйшая тэмпература, тым больш жадаючых адпачыць на вадаёмах. Заканамерны факт кожнага летняга сезона. І тут трэба памятаць нескладаныя правілы паводзін на вадзе. Адно з першых выбіраць спецыяльна абсталяваныя для купання пляжы. Здесь есть вот такая вот игра, это для малышей. Вот, ты можешь поиграть дома и посмотреть, здесь есть путь к безопасности, как правильно вести себя на воде и у воды. Возера Полонскае у Витебскім раёне і ў будныя дні, і ў выхадныя тут шмат людзей. Перад пачаткам летняга сезона лакацыю прывялі ў адпаведны стан для камфорту кожнага. На пасту і спецыялісты асвод сочаць, каб адпачынак быў бяспечным і нагадваюць аб правілах паводзін. Уважаемые граждане отдыхающие, соблюдайте правила поведения на воде. Не заплывайте за буйни, обозначающие зону купания. Асаблівая увага сем'ям з дзецьмі. Дарослыя павінны быць заўсёды побач, нават калі здаецца, што глыбіня зусім невялікая. Но рукаўнікі і камізэлькі дапаўняюць, але ні ў якім разе не адмяняюць бацькоўскі кантроль. Аб гэтым таксама нагадваюць спецыялісты падчас прафілактычных рэйдаў. Простыя правілы, якія могуць зберагчы самае дарагое. Для самых маленькіх распрацаваны тэматычныя буклеты па бяспецы ў выглядзе гульні. Мы никогда здесь не были. Первый раз приятно удивлены, что здесь есть освод, что все под контролем. Это очень важно, когда дети рядом. Ну и не оставляем, конечно, их без присмотра. Конечно же, очень важно обратить внимание и на детей, которые отдыхают в летних оздоровительных лагерях. Спасатели показывают основные правила приема спасения на воде, как бросать спасательный круг, рассказывают, как нужно вести себя в воде, чтобы не оказаться в чрезвычайной ситуации. Спецыялісты заклікаюць поўнасцю пазбягаць стыхійныя неправераныя лакацыі. Прычыны простыя. За знешняй прывабнасцю могуць хавацца рэзкія перапады глыбіні, небяспечнае дно і водавароты, а побач не будзе ратавальнікаў. Вода – это стихия, поэтому контроль за детьми при их нахождении у воды должен быть ежесекундный. Ну и самое главное правило – не подвергать свою жизнь, скажем так, необдуманным действиям. Сярод тапельцаў з пачатку года ў Віцебскай вобласці, на жаль, ёсць дзіця. Прафілактычныя рэйды па месцах адпачынку ля вады будуць праходзіць усё лета, у тым ліку увечары. Мы объясняем гражданам, что использовать с малолетними детьми надувные круги, а также надувные матрасы небезопасно для них самих же, так как в надувной круг дети очень легко проваливаются, проскальзывают, и если же они будут находиться без присмотра взрослых, то может случиться непоправимое. І яшчэ вельмі важна разлічваць свае сілы. Нечаканая стомленасць, моцнае цячэнне або рэзкая змена надвор'я могуць стаць сур'ёзнай пагрозай. Таму нават выдатным плыўцам ратавальнікі не раяць заплываць далёка ад берага. Марына Рамановская, Михаил Христофоров, Витебский район.